Один из экземпляров наиболее крупных достигает фактически почти 30 сантиметров. А это уже рекорд для этого вида, какой только существует в нашей микофлоре всего европейского континента. Здавалася, навукоўцу, эколага Віктара Дзямянчыка, здзівіць складана, але такая анамалія стала нечаканасцю нават для яго. Гарадское асяроддзе паказала, і тут бываюць цуды. Грыбы драўнавушкі па даведачнай літаратуры дасягаюць у дыяметры 10-15 сантыметраў, а гэты літаральна ў цэнтры горада ўжо ў два разы больш і па ўсіх прыкметах яшчэ будуць расці. Кроме того, в этом сезоне появилась буквально на городских газонах масса лесных грибов. Например, луговые опята не в диковинку, они всегда росли. Но когда целая куча, целые сростки огромные навозников, грибов-зонтиков и даже типично лесные представители мухомор красный, он тоже встречается в этой местности. Причем на городских газонах. Мухамор грыб атрутны, а вось драўнавушкі, апенькі і нават грыбы-гнойнікі, якія можна сустрэць у межах горада, цалкам ядомы. Але тут іншая небяспека. У верхніх пластах глебы, на якой і растуць гарадскія грыбы, вялікая колькасць шкодных рэчываў. А именно в этих горизонтах и гриб питается. Гриб растет мгновенно и как губка впитывает все эти вредные вещества. И поэтому, если уж большая охота для того, чтобы попробовать такой городской гриб, надо обязательно его проварить как минимум 3-5 раз. Только после этого снижается как раз риск попадания в организм человека вот этих вредных маленьких ионов, вот этих тяжелых металлов. Ці варта збіраць падобныя дары гарадской прыроды, вырашайце самі. У любым выпадку варта зазірнуць у даведнік грыбніка. Таццяна Калакольцева, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».